Дежурная служба МЧС, чем вам помочь? Гэтае слово чуе кожны, хто тэлефануе па знаёмым з дзяцінства нумары 101 ці 112. Дыспетчар цэнтра аператыўнага кіравання Баранавіцкага гарайаддзела па надзвычайных сітуацыях Вячаслаў Півавар падчас сутачнага дзяжурства адказвае на некалькі соцень званкоў. Пры гэтым, акрамя сапраўды важных паведамленняў, не абыходзіцца без дзіцячых жартаў ці пытанняў кшталту, колькі часу ці які зараз год. Звонки бывают различные. Люди звонят как и в обычном состоянии, так бывает и не в адекватном состоянии. Также, возможно, различные звонки там могут быть о чрезвычайных ситуациях, где требуется человека успокоить, первоначально дать в самом быстром режиме консультации, чтобы человек сделал все необходимые меры, чтобы он сохранил свою жизнь и здоровье. Это в кратчайшие сроки. Одновременно с этим нужно выслать нужную технику пожарного, аварийно-спасательную для ликвидации чрезвычайной ситуации. Все это нужно сделать в кратчайшее время, посекундно. Цэнтр аператыўнага кіравання — гэта сэрца гарайаддзела па надзвычайных сітуацыях. Менавіта сюды ў першую чаргу трапляюць звесткі пра тое ці іншае небяспечнае становішча, у якім апынуліся людзі. І менавіта тут імгненна прымаюцца рашэнні, колькі з 18 пажарных аддзяленняў горада і раёна адправіцца на месца здарэння. Хорошо, вас понял. 215, выезжайте. Город Барановичи, проспект Советский, дом 7, загорание в высотном здании. За 13 гадоў працы дыспетчарам Вячаслаў Півавар пабачыў рознага. Кажа, больш за ўсё запамінаюцца маштабныя здарэнні, як, напрыклад, лясныя пажары, якія летась на працягу некалькі дзён тушылі з прыцягненнем авіяцыі. А за душу асабліва кранаюць выпадкі, дзе небяспека пагражае дзецям. Самое сложно напряженное – это время, когда происходит сама чрезвычайная ситуация, как их близко воспринимаешь к сердцу, что происходит там, что понимаешь, что от тебя зависит правильность, координация действий, чтобы ты управляешь всеми средствами на первоначальном этапе, пока не прибудут к месту наши подразделения, где там уже человек старше по должности принимает руководство на себя. У высокім прафесійным майстэрстве Вячаслава Півавара сумнявацца не прыходзіцца. Ужо некалькі гадоў запар ён станавіўся прызёрам абласнога конкурса дыспетчараў, а зараз стаў пераможцай рэспубліканскага. Ответственный, значит, очень грамотный специалист, владеющий иностранным языком, может поддерживать связь в случае, если звонок поступит не только по 101, а по линии 112, европейский телефон службы спасения. Все это, значит, отрабатывается ежедневно в ходе дежурства, в ходе занятий по профессиональной подготовке. Конечно же, чем лучше качество и профессиональный уровень наших работников, тем, наверное, наши граждане могут быть уверены, что помощь придет вовремя. І няхай работа дыспетчара не такая прыкметная, як у пажарных, што выязджаюць на месца здарэння, але без яго хуткай рэакцыі і мудрых рашэнняў выратаваных жыццяў магло быць значна менш. Алена Ракудзена, Мішук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».